Кніга прарока Даніэля, раздзел 2. На другі год царавання меў Навуходаносар сон, і ўстрывожыўся дух яго, што і сон не браў яго. І цар загадаў склікаць прадказальнікаў і варажбітоў, і чараўнікоў, і халдэйцаў, каб сказалі цару сны яго. Калі яны прыйшлі, то сталі перад царом. І цар сказаў ім: «Меў я сон, і дух мой занепакоены, каб зразумець сон». І сказалі халдэйцы цару па-арамейску: «Цару, вечна жыві, раскажы паслухачам сваім сон, ды высветлім яго сэнс». І ў адказ сказаў цар халдэйцам: «Вось што я гавару. Калі не высветліце мне сну і яго сэнсу, будзеце разарваны на кавалкі, і дамы вашы будуць разбураны. А калі высветліце мне сон і яго сэнс, атрымаеце ад мяне дары, і ўзнагароды, і вялікую пашану. Дык раскажыце мне сон і яго сэнс». Адказалі паўторна і сказалі: «Хай цар раскажа сон сваім паслухачам, і мы высветлім яго сэнс». У адказ сказаў цар: «Разумею, канешне, добра, што хочаце мець час, ведаючы, што слова адышло ад мяне. Такім чынам, калі не высветліце мне сну, адзін ёсць для вас прысуд. І вы згаварыліся выявіць мне слова лжывае і поўнае ашуканства, пакуль не зменяцца часы. Ды выявіце мне сон, каб я мог пераканацца, што можаце мне высветліць яго сэнс». І халдэйцы адказалі цару: «Няма чалавека на зямлі, які б мог высветліць слова цара, таму ніводзін з цароў, хоць вялікіх і магутных, не выведвае такое слова ад усякага прадказальніка, і ад варажбіта, і ад халдэйца. Пытанне, бо якое ты, цар, ставіш, цяжкае, і ніхто не зможа на яго адказаць цару, акрамя багоў, якія не прабываюць паміж людзей». Пачуўшы гэта, цар, апанаваны вялікім гневам і абурэннем, загадаў пазабіваць усіх мудрацоў бабілонскіх. І калі выйшаў захад, каб загубіць мудрацоў, шукаліся Даніэль і сябры яго, каб разам былі забіты. Звярнуўся тады Даніэль з парадай і разважлівасцю да Арыёха, кіраўніка варты царскай, які выбраўся, каб загубіць мудрацоў бабілонскіх. Сказаў ён Арыёху, які атрымаў паўнамоцтвы ад цара: «Чаму такі строгі загад царскі?» Такім чынам, калі Арыёх прадставіў Даніэлю справу, Даніэль, пайшоўшы, папрасіў цара, каб вызначыў ён яму час на выяўленне сэнсу сну цару. І вярнуўся Даніэль дадому і расказаў справу сваім сябрам Ананію, Місаэлю і Азарыю, каб прасілі міласэрнасці перад абліччам Бога Нябеснага аб гэтай таямнічай справе, і каб Даніэль са сваімі сябрамі не загінулі разам з другімі мудрацамі бабілонскімі. Тады Даніэль у начным бачанні атрымаў выяўленне таямніцы. Дык дабраслаўляў Даніэль Бога, неба, і казаў: «Хай будзе дабраславёна імя Бога ва ўсе векі вечнае, бо мудрасць і ўсемагутнасць ёсць у яго. І ён змяняе часы і вякі, устраняе і устанаўлівае цароў, дае мудрасць мудрым і разумнасць разумным. Ён аб'яўляе глыбокае і схаванае і ведае, што знаходзіцца ў цемры, ды святло жыве з ім. Цябе, Божа маіх бацькоў, слаўлю і цябе ухваляю, бо даў мне мужнасць і мудрасць і выявіў мне зараз тое, аб чым мы малілі сябе, бо слова царскае выявіў нам». Таму Даніэль пайшоў да Арыёха, якога паставіў цар, каб пазабіваць мудрацоў бабілонскіх, ды так сказаў яму: «Не забівай мудрацоў бабілонскіх, завядзі мяне да цара, я раскажу цару сэнс сну». Тады Арыёх хутка завёў Даніэля да цара і сказаў яму: «Знайшоў я чалавека сярод выселеных з Юды, які выявіць цару сэнс сну». Цар звярнуўся і сказаў Даніэлю, якога імя было Балтасар: «Ці сапраўды можаш выявіць мне сон, які я бачыў, і раскрыць яго сэнс?» І ў адказ Даніэль сказаў перад абліччам цара: «Таямніцу, пра якую цар пытае, не змогуць выявіць ані мудрацы, ані прадказальнікі, ані варажбіты, ані астролагі. Але ёсць Бог у небе, які адкрывае таямніцы
і ён выяўляе цару Набукаданосару, што станецца ў апошнія дні. Твой сон і бачанні галавы тваёй, якія ты меў на сваім ложку, ёсць наступныя. Цябе, цару, на тваім ложку ахапілі думкі аб тым, што мае пазней надысці. І той, хто раскрывае таямніцы, выявіў табе, што станецца. Таксама, што да мяне, таямніца гэта стала мне вядомай не дзеля мудрасці, якой у мяне больш, чым ва ўсіх жывучых, але каб даць выясненне цару і каб ты разумеў думкі свайго сэрца. Ты, цару, бачыў, і вось адна статуя вельмі вялікая. Статуя гэтая, вялікая і высокая, стаяла перад табой, і выгляд яе быў страшны. А галава гэтае статуі была з чыстага золата, грудзі ж яе і плечы са срэбра, а жывот і клубы з медзі, ногі ж з жалеза, ступні яе часткова з жалеза, а часткова з гліны. Так бачыў ты, што вось адарваўся камень, хаця і дакранулася да яго рука людская, і ударыў статую у яе ногі з жалеза і гліны, і паламаў іх. Тады зараз жа паламаны былі жалеза, гліна, медь, срэбра і золата, ды сталі яны, як мякіна на таку, летам, і падняў іх вецер, так што не застаўся па іх след. Камень жа, які ўдарыў статую, стаў вялікай гарою і запоўніў усю зямлю. Такі вось сон. Яго сэнс таксама скажам табе, цару. Ты цар цароў, і Бог неба даў табе царства, і сілу, і моц, і славу. І ў тваю руку даў усё, дзе жывуць людзі, і звяры палявыя, і птушкі нябесныя, і цябе зрабіў валадыром над імі ўсімі. Ты — галава залатая. І па табе ўзнікае іншае царства, меншае, чым тваё, і надыдзе трэцяе царства, меднае, якое будзе валадарыць над усёй зямлёй. І чацвёртае царства будзе трывалае, як жалеза, што ўсё крышыць і ламае на квалкі, і як жалеза, што разбіваючы, знішчае ды крышыць усё гэта. Затым тое, што ты ўбачыў ногі і пальцы, часткова зробленыя з гліны і часткова з жалеза, значыць, што царства будзе падзелена. І будзе ў яго трываласць жалеза паводле таго, што ўбачыў ты жалеза, змяшанае з глінай. І пальцы ног часткова з жалеза і часткова з гліны, гэта значыць, што царства будзе часткова трывалае, часткова крохкае. А тое, што ты ўбачыў жалеза, змяшанае з глінай, значыць да таго ж, што змяшаюцца яны праз людское семя, але не будуць прымацаваны адзін да аднаго, падобна як жалеза не можа злучыцца з глінаю. А ў часы гэтых царстваў Бог неба узбудзіць валадарства, якое вытрывае вечна, ды ўлада яго не пяройдзе на другі народ. Сатрэ і знішчыць яно ўсе гэтыя царствы, і само будзе трываць вечна. Як ты гэта ўбачыў, калі камень адарваўся ад гары, хоць не дакранулася да яго рука людская, і знішчыў жалеза, і медь, і гліну, і срэбра, і золата. Вялікі Бог выявіў цару, што станецца пазней, і праўдзівы ёсць сон, і выясненне яго вернае. Тады Набукаданосар упаў на твар свой і пакланіўся Даніэлю і загадаў зрабіць яму ахвяры з ежы і духмянае каджэнне. Такім чынам звярнуўся цар да Даніэля і казаў: «Ваш Бог ёсць сапраўды Бог багоў і валадар цароў, які выяўляе таямніцы, бо змог ты выявіць гэтую таямніцу». Потым узвысіў цар Даніэля і даў яму многа багатых дароў, ды зрабіў яго кіраўніком намеснікаў над усімі правінцыямі бабілонскімі і кіраўніком над усімі мудрацамі Бабілона. Даніэль жа папрасіў цара і паставіў над справамі правінцыі бабілонскай Седрака, Місака і Абдынагу. Даніэль жа прабываў пры царскай браме.